хвалы Володару, приди володарство Твое. Ты найвышейшей славы годен, Пане, немає межа моц Твоя и мудрость, и прославлять Тебе я прагну, Божа, хоть сам несу себе и грех, и слабость, и прославлять Тебе я прагну, Божа, хоть сам несу себе и грех, и слабость. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пан моц свайго народу, збаўчая абарона памазаніка свайго, збаў народ Твой, Пане, благослови спадчыну Твою і кіруй ёю вечна. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу, вігілійную 12-й звычайнай нядзелі. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлую Ірыну Маркевіч і ўсіх памерлых з сям'і, просячы добрага Бога аб жыццё вечна ў валадарстве нябесным для памерлых. Таксама падчас гэтай святой імшы будзем сведкамі хросту дзіцяці, таму на пачатку пытаюся вас, дарагія бацькі, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божа для Ніколь? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Ніколь, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста збаўца цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутны Боже, учини, каб мы заўсёды шанавалі і любілі імя Твоё святое, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго атуляеш сваёй айцоўскай любоўю.
праз Пана нашага Єсуса Христа, Твоего Сина, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Єремії. Єремія сказав: Я чув поголоски многих, страх навокал. Викрийте, і ми викриємо його. Усе, що були у згоді со мною, чекають падіння моєго. Може, удасться, яны кажуть, подмануть його, тоді переможем його і отпомстим йому. Але пан со мною, як могутний волод, тому гонителі мої спотикнуться і скараться, посоромятся своим падением, и буде им вечная и непозбывная ганьба. Пане могутяў, які выпрабоўваеш праведніка, ты глядзіш на задумы і сэрца. Прашу, каб я ўбачыў твою помству над імі, бо я адкрыў табе сваю справу. Спявайце пану, праслаўляйце пана, бо пан уратаваў жыццё беднага ад рукі злачынцаў. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Дзеля Цябе цярплю знявагу, ганьба твар мой покрыла. Я стаў чужым для братоў маіх, чужынцам для сыноў маёй маці. Бо руплівасць аб доме Тваім з'ядае мяне, і знявагі тых, хто Цябе зневажае, упалі на мяне. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Я узношу до Цябе мою молитву, Пане, у час ласкавости Божа. Пачуй мяне, Пане, бо щодрая милость Твоя. Глянь на мяне паводле вялікай дабрыні сваёй. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Убачаць убогі, усцешацца і жыве сэрца тых, хто шукае Бога. Бо пан слухае бедных і не пагарджае вязнямі сваімі. Няхай славіць яго зямля і нябёсы, море і ўсё, што рухаецца у ім. Пачуй мяне, Пане, у сваёй милосердности. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет, і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей, бо ўсе зграшылі. Бо і перад законам грэх быў у свеце, але грэх не залічваецца, калі няма закону. Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Майсея, нават над тымі, хто не саграшыў, падобна злачынству Адама, які ёсць правобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як са злачынствам. Бо калі праз злачынства аднаго памерлі многія, то дзякуючы ласцы аднаго чалавека, Езуса Хрыста, нашмат больш ласкі Божай і дару сышло шчодра на многіх. Гэта Слово Божие. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух правды будзе сведчыць пра мяне, кажа Пан. Але і вы
таксама будете сведчыць. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Не бойтеся людей, бо нема нічого схованого, щоб не відкрилося, і нічого потаємного, щоб не стало відомим. Що кажу вам у темрі, говорите на світлі, і що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. Не бойтеся тих, хто забиває тіло, души ж не могуць забіць, а бойцеся больш таго, хто можа і душу, і цела загубіць у гіене. Ці ж не два вераб'і прадаюцца за ас, і ніводзін з іх не ўпадзе на зямлю без волі айца вашага. У вас жа і валасы на галаве палічаны, таму не бойцеся. Вартыя вы больш за многіх вераб'ёў. Так кожнага, хто визнає мене перед людьми, і я признаю перед Айцом моїм, який у небесах. А хто одрачеться від мене перед людьми, от того і я одракуся перед Айцом моїм, який у небесах». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте на хвилинку. Брати і сестри, сённяшняе Евангелие 12-й звычайнай нядзелі гучыць як сапраўдны маральны компас для нас, хрысціян 21 стагоддзя. У сённяшнім Евангелі Jesús 3 разы гаворыць: «Не бойцеся». І гэта не проста якосьці суцяшэнне, это перш за ўсё загад, і нават моцны загад, падобны да таго, як капітан крычыць камандзе ў шторм. Чаму? Бо страх – гэта самая моцная зброя д'ябла. Страх паралізуе, страх нас замыкае ў сабе, страх робіць нас нямымі, калі трэба сведчыць пра Евангелие. Заўважце, што мы баімся страты уплыву, баімся здзеку, баімся, што нас палічаць кімсьці адсталымі за нашу веру. Але Jesús прыйшоў не для таго, каб даць нам, скажам, такія падушкі бяспекі, а каб распаліць у нас агонь свайго духа. І сёння Ён хоча ператварыць нас з трывожных вучняў, якія баяцца, у адважных сведкаў. Jesús кажа, што не кажу, што кажу вам у цемры, гаварыце на святле, і што вуха чуе, прапаведуйце на дахах. Што азначае гэтая цемра? Цемра – гэта блізкасць з Хрыстом у малітве, у чытанні Пісання, у глыбіні нашага сэрца. Менавіта там, у цішыні, Ён адкрывае нам праўду, што Бог ёсць Айцец, што смерць пераможана, што любоў мацнейшая за усякую нянавісць. Але гэты скарб не для таго, каб захоўваць яго пад замком. Гэта фраза «на дахах» у старажытным горадзе, гэта было самае бачнае месца, дзе збіраліся людзі. Сёння, можа, такімі дахамі з'яўляюцца нашыя працоўныя месцы, сацыяльныя сеткі, школьныя класы, сямейныя абеды, святкаванні. Менавіта пакліканне хрысціяніна – гэта пераносіць духоўнасць, усё духоўнае, вартае у нашу штодзённасць. Не навязваць веру сілай, але менавіта прапаноўваць яе з тактоўнасцю і рашучасцю. І калі мы маўчым пра Бога там, дзе панаваць павінна праўда, мы становімся супольнікамі хлусні. Свет чакае ад нас не якосці маралізатарства, а жывога сведчання, каб праз нас людзі ўбачылі, што Jesús – жывая рэальнасць. Jesús кідае нам выклік: «Не бойцеся тых, хто забівае цела,
душы ж не могуць забіць, а бойцеся таго, хто можа і душу і цела загубіць у гене. І тут, браты і сёстры, крыецца сакрэт сапраўднай свабоды. Чалавечы страх трымае нас у залежнасці ад чужой думкі. Перажываем, што скажуць суседзі, што падумаюць калегі, ці не пазбавяць мяне, можа, працы за тое, што я сумленны і гавару праўду. І разважаючы, можа, над сённяшнім пачутым Євангеліем, варта знайсці адказ на пытанне, што ж значыць сапраўды баяцца Бога. У нашай мове ёсць такі добры выраз «мець пашану». І менавіта гэты выраз «мець пашану» – гэта такі сыноўні страх святасці. Такі трэпет любові, калі мы не хочам разбіць сэрца таго, хто нас любіць. Это страх страціць Божую прысутнасць за свайго ўласнага бунту, за свайго граху. І калі мы маем гэты высокі страх перад Богам, усе астатнія страхі перад людзьмі знікаюць. Каб нам было легчэй, можа, перадолець гэты страх, Езус паказвае такі прыклад у сённяшнім Євангеліі пра вераб'ёў. Кажа, ці ж не два вераб'і прадаюцца за ас, і ніводзін з іх не ўпадзе на зямлю без волі айца вашага. Браты і сёстры, ас – гэта самая дробная манета ў Рымскай імперыі. Вельмі малая цана, вельмі малая такая вартасць гэтай манеты. Верабей лічыўся самай таннай ежай для беднякоў. І вось гэтых маленькіх, недарагіх птушак Бог не пакідае без апекі. Хто ж мы ў вачах Бога? Езус дадае, у вас жа і валасы на галаве палічаны. Браты і сёстры, хто ведае, колькі ў яго на галаве валасоў? Не ведаем. Нават хіба нереальна палічыць, і цырульнік не зможа хіба гэтага учыніць, толькі сам Бог. І гэты вобраз азначае такую дасканалую, індывідуальную увагу Бога да кожнага з нас, да кожнага чалавека. І наша каштоўнасць перад айцом невымерная, таму што мы ягоныя дзеці. І сёння вось такі прыклад вельмі добры. Ніколь таксама праз сакрамент хросту стане дзіцём Божым, будзем гэтага сведкамі. Таму, калі жыццё кідае перад намі выпрабаванні, іх шмат у жыцці, і розных, і страта, можа, блізкага чалавека, хвароба, якісь няўдачы. Браты і сёстры, можа, тады варта ўспомніць пра гэтых вераб'ёў. Калі Бог дазваляе нам праходзіць праз цяжкасці, значыць, Ён разам з намі вядзе нас праз іх. Няма такога моманту, калі б мы выпалі з яго рук. Нават, можа, калі здаецца, што ўсё ўжо рушыцца. І ў духоўным сэнсе мы, скажам, ужо разбураныя, але менавіта мы павінны трываць на скале, якой з'яўляецца Езус Христос. І завяршае Езус самым сур'ёзным абяцаннем у сённяшнім Евангеліі. Кожнага, хто вызнае мяне перад людзьмі, і я прызнаю перад айцом маім, які ў нябёсах. А хто адрачэцца ад мяне перад людзьмі, ад таго і я адракуся перад айцом маім, які ў нябёсах. Звярніце ўвагу, гаворка не ідзе пра якісь публічныя дэкларацыі у святыні ці на плошчы, ці у жыцці. Гаворка ідзе пра штодзённае так Хрысту сярод тых, хто можа не верыць, хто у сваім жыцці страціў гэты сапраўдны арыенцір. Сёння Христос паўтарае нам гэтае слова не для таго, каб можа, пахваліцца сваёй уладай, а каб падняць нас з каленяў маладушнасці, малавер'я нашага. Ён ведае нашу слабую натуру, таму дае нам сябе самога ў Еўхарыстыі, як хлеб моцных. Свет будзе спрабаваць нас напалохаць, нават спрабаваць пераканаць, што, можа, мы няшчасныя, што мы не жывем так, як усе, а трэба так рабіць, як гаворыць мода, як сучасны свет нам прапануе. Браты і сёстры, нясіце ў сэрцы слова, якое пачулі. Вы важнейшыя за многіх вераб'ёў. Вы, дарагія спадкаемцы валадарства, таму
не трымайце веру толькі для сябе. Дзяліцеся ёй праз дабрыню, праз любоў. Дзяліцеся словам, усмешкай. Будьце тым святлом, якое не запальваюць пад посудам, а ставяць на свяцільнік. І няхай у вашым жыцці ажыццявіцца запавет Езуса. Вы будзеце свабодны, таму што праўда зробіць вас свабоднымі. Смела ідзіце наперад, не бойцеся. Амен. Паўстанем. Пакліканае панам, як каралеўскае святарства, святы люты народ, ім набыты, просім усямагутнага Бога быць міласэрным да гэтага дзіцяці яго, якое прымае ласку хросту, а таксама да яго бацькоў, хростных і ўсіх ахрышчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала яго усыноўленым дзіцём і было яму мілым. Цябе просім. Молімся да Пана, каб адроджанае з вады і Духа Святога, яно заўсёды жыло ў гэтым духу і было для людзей прыкладам новага жыцця. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно магло пераадолець подступы злога духа і грахоўныя спакусы. Цябе просім. Молімся да Пана, каб яно любіла Бога усім сэрцам, усёй душою, усім розумам і з усіх сілаў сваіх, а бліжняга свайго, як сябе самога. Цябе просім. Молімся да Пана, каб у жыцці кожнага хрысціяніна заўсёды і ўсюды быў бачны знак крыжа, прыняты ў святым хросце. Цябе просім. Молімся аб жыццё вечным валадарстве нябесным для Маркевіч Ірыны і ўсіх памерлых сям'і. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас. Святый Яне Хрестителю, молися за нас. Святый Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молитесь за нас. все святые Божие. Молитесь за нас. Всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён отхилил от нас моц сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное валадарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, каб Ты, вызволивши гэтае дитя от першародного граху, учинил его святыней Твоей величи и местом пребывания Духа Святого, праз Христа, Пана нашего. Амен. Молимся, дорогие браты и сестры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачныя моцы Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрахама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання Ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту, ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага». Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога Бог праз усе векі вечныя. Amen.
Дорогие бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае вамі дзіця, атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захавана ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост ваше дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся. Ці верыце ў Бога Айца Ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Верым. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верым. Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Ці хочаце вы, каб Ніколь прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Ад веку цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Всемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народу, прабывала ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амин. Ніколь, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе не забруджаны ў жыццё вечнае. Амин. Пакладзіце белае адзенне на Ніколь. Запаліце свечку ад пасхала. Бацькі і хросныя, разам возьміце за гэтую свечку. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе, як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, ў Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Серцем покорним з місця святого наші молитви узносим до Бога з любов'ю щирой, душою вдячной перед Христовой, ах, вірой збавчой. Віру живую, Боже, у серці Духа Святого, дай Твоим детям край нашей семьи, дари спокоем, каб зберегли ми усі
все, что святое. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Прими, просим Тебе, Пане, гэтую ахвяру, хвалы и милостивления, и ученика почищенная моцею, мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. Z duchem Twoim Угору серце. wznosimy do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целом и живою святынею Духа Святого дзеля хвалы Твоей безмежной мудрости. Таму разом с хорами анёлов мы прославляем Тебе с радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, краніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала
празусе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийся збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликані на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Єзу, до мене прийди, серце лаской обуди, сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сердце прагне так Тебе, бо самоте тяжко мне, кличу с болем, Єзу мой, Ты завсёды будь со мной. Кличу с болем, Єзу мой, Ты завсёды будь со мной. Я слуга негодный Твой, Ты схилился надо мной, только слово мне скажи, поратунок для души. Только слово мне скажи, поратунок для души. Дых приди, чакаю я, уратуй свое дитя, не погардь моей душой, хай же буде уже Твоей.
Помолимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас найсвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, капах вяры, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавлення. Праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольную молитву на сённяшні вечір, на спокойной ночи. З вірою прийміть Божие благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, нехай живе поміж нас, нехай керує народом, да поможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для усіх, хай існує у білім світі.